Пойдзе. Яно можа выразаць трэба. Дык а хто ты ж пазваніў? Не знаю, я ўжо. Не пазнаў. А ты са скорай ці што? Не, я замоў дзед. Ты скорую вызвалі, блядь, тоже. Аж страшна катуць. Не, тут яшчэ, нічога. А гэна тубуе. Нормальна лёд прымае. Нормальна. Яны неправільна зрабілі, трэба было б кладой яшчэ паліць.